Табе не здаецца, што ён ось на камеры выглядае вельмі малодшы, чым у твітары? Я ўвогуле, калі яго размяніў аватарку, я яго не пазнаў. Я такі, хто гэты чалавек у маей ленце? Таму што я яго ніколі не бачу. Таму што я пагаліўся, збрыў вусы. Не, гэта не наш лёс. Вусы даюць мінус 10 гадоў. Мне маці ўвесь час кажа тое, што калі ў мяне ёсць вусы, я на Лукашенко падобны. Так выбры сабе зубную шчотку. Выбей, маці. Просто гэта цікава, я ў тиктоке учора заліпаў вечарам і знайшоў ось яшчэ адзін відос, дзе мужик галіць сваю бараду, і ён, ну ведаеш, што кожныя прычоскі розныя спрабуе. І кожны з іх у фінале спрабуе Гітлера заўсёды. Я не ведаю, што гэта за тэма такая. Чаму Гітлера? Я таксама не ведаю. Это Чарлі Чаплін. Гэта ўвогуле рабочы клас таго часу. Таму што, ну, добра, у гісторыю не будзем. Ну так. Мне, дарэчы, былі другія думкі на гэты конт. Ну так распавядай. Я дзесьці чуў, што якраз такі Гітлер, у яго першапачаткова былі такія здаравенныя пышныя вусы. Так. Але праз пачатак Першай сусветнай, калі праз армію, яму там трэба было насіць супраць газы, і таму, каб крыху захаваць вусы, ён тыпу іх пагаліў, засталося. А я чуў другую версію, таму што ў той момант вялікія вусы маглі сабе дазволіць толькі той, хто, ну, мае шмат грошай. Вось. Быў налог, падаткі на вусы. Не, каб за імі ухажваць. Габрэйскі падатак быў на вусы. Каб за імі ухажваць. І Гітлер, чаму ён такія вусы сабе зрабіў, каб быць бліжэй да народу, таму што ў большасці працоўных таго часу былі такія вусы, як у Гітлера. Гэта не простое, што Гітлер ось такі, глядзіце, які ў мяне вусы, давайте усе разам рабіць. А гэта толькі для таго, каб паказаць, што ён не такі, ведаеш, не шляхціш, у каго ёсць шмат грошай, таму ён зрабіў такія вусы сабе. Ось. Нормально у нас размова пачынаецца. Я пішу зараз выпуск, ну ты ведаеш гэтую гісторыю, у мяне там ёсць 6 сцэнароў, якія ляжаць у стале, гістарычныя, вось, і я сёмы сиджу пішу, і там тэма была пра тое, як ставіліся да барады і вусоў у Вялікім княстве літоўскім, і гэта вельмі цікавая тэма, таму што звычайны чалавек, ён у яго атрастала ўсё разам, а шляхцічы яны заставлялі толькі вусы, таму што толькі яны маглі карыстацца ў іх там ці быў асабісты цырульнік. Да, ці яны хадзілі да цырульні спецыялізаваны, дзе ім гэтыя вусы рабілі і ўсё астатняе збрывалі. І калі яны ішлі на паляванне заўсёды было бачна, хто шляхціш, а хто звычайны мужик, які там просто дапамагае там за сабакамі сачыць ці іншае, таму што паляванне ў Вялікім княстве гэта была такая цікавая рэч, калі шляхцічы выязджалі паляваць, але змест іх палявалі звычайныя мужыкі. А яны просто ездзілі на канях, збіралі дзіч і ўсё. Мне зараз цікава стала паглядзець у тутэйшага, якая барада? Ой, он же Пашкевіч? Пашковскі? Пашкевіч, так. Усеслав, прабач, калі ласка, я не памятаю твайго прозвішча. Ось, Пашкевіч гэта ж стары род беларускі, калі не памыляюсь. Я не так даўно даведаўся, што Зянон Пазняк таксама шляхціш. Што ёсць там была цэлая каста пазнякоў, і у іх там даволі шмат знакамітых людзей, у якіх ёсць там старонкі на Вікіпедыі. Ну так што? Такі цікавы пачатак у нас. Так, усім прывітанне, сябры, першы гікаўскі 37-й выпуск. Ягор, колькі ты да нас шоу распавядзе? 37 выпуск. Ну, я не знаю, як вы прапанавалі, праз там 2-3 тыдні мы ўжо на сувязі. Тут пытанне, колькі вы да мяне ішлі? Што, сёння размаўляем пра анімэ, пра мангу, пра агучку, пра дубляж, пра ўсё гэтае, што вам было цікава, але вы ніколі не маглі гэта спытаць. У цябе ёсць свой падкаст «Беларускі андэграунд». Распавядзі. Да, так, ёсць падкаст беларускамоўны «Беларускі андэграунд». Там пакуль што 4 выпускі, насамрэч, скончыліся яны таму, што пасля апошняга выпуску мне прапанавалі працу. Як гэта заўсёды бывае. Так, нечакана. Вось, я папрацаваў, вось зараз звольніўся. І цяпер думаю над другім сезонам. Ёсць ідэі. Што гэта за падкаст? Гэта проста падкаст з людзьмі, якія так ці іначай папулярызуюць беларускую мову, але яны самі сябе ніяк не прадвігаюць, проста як бы уціхую фігачаць, нешта робяць. Вось, я думаю, што
яны заслугоўваюць нейкай увагі, і гэта даволі цікавыя людзі, асабліва калі вось паглядзець самы першы падкаст з Артёмам ступарылых карцінак. Я ўвогуле не ведаў, што ён такі цікавы чэл. Таму што... Ну, так. Гэта ж атрымліваецца і перакладчык, і рэдактар, чалавек з філалагічнай адукацыяй, які зараз там дзесьці працуе ў выданні. Карацей, шматбакова развіты чэл, усё пра беларускую мову, усё вось у гэтым кірунку, а Telegram з тупарылымі карцінкамі гэта так, як бы, між справай. Это як у нас першы гікаўскі, просто між справай робім. А потым пытанне, а чаму вы першым гікаўскім такі займаецеся? А жыць калі? Я зрабіў такі невялічкі план, што мне было б цікава ад цябе даведацца, але мы ці што яго ні кропелькі не прытрымліваемся, як заўсёды. У мяне вось ёсць маленькае пытанне, ну, адкуль могуць ведаць Ягора, акрамя падкасту «Беларускі андэграунд», гэта яшчэ цудоўны сайт Анібел. Гэта сайт з дубляжом ці агучкай, бо там ёсць разніца, папраў калі. Вядома, гэта ўсё агучка, дубляжа беларускамоўнага яго вельмі мала. Гэта адзін выпадак, гэта Кінаконг, які робіць некаторыя фільмы, не ўсе. Шыкоўна робіць. Некаторыя фільмы робіць дубляжом. Вось, я б сказаў, што Анібел гэта больш нават пра субцітры на сённяшні дзень. Вось, але агучка таксама выходзіць. Вось я той чалавек, які займаецца большасці агучкамі менавіта. Як увогуле прыйшла ідэя Анібелу і дзе ты шукаў людзей? Таму што, як мы вызначылі, ты не апошні чалавек у Анібеле. Ну, на сённяшні дзень я не апошні чалавек у Анібеле, проста праз тое, што я знаходжуся не ў Беларусі, і праз тое, што я шмат чаго раблю, просто шмат агучваю і шмат яго стараюсь. Спрабую кудысьці папулярызаваць, просто распавядаць пра яго. Вось як бы так атрымалася. Ну і плюс я яшчэ, напэўна, адзін з самых дарослых там. А колькі тебе год? Трэба сказаць, 26. Таму яшчэ па гэтай прычыне. Вось, тым не менш, я як бы не з'яўляюся вось гэтым тайным кіраўніцтвам Анібела, якое там насамрэч ёсць. Пятая колонна. Не, там свае цёмныя кардыналы, конечно. Анібел увогуле, наколькі я памятаю, з'явіўся годзе ў 2017-2018, плюс-мінус 10 тады. Вось, я да іх далучыўся толькі ў сярэдзіне 19-го года. Тады гэта яшчэ была проста нейкая суполачка ва ўКантакце, дзе чувакі проста што бачылі, тое перакладалі. Так бы мовіць. Так выключна гутарка ішла толькі пра анімэ, там пра некаторыя анімэ, дзесьці гэта былі субцітры, дзесьці гэта была агучка. Зрабілі, тыпу, у суполку ва ўКантакце залілі, як бы вось і ўсё. Вось, пачалася вайшнорыская тэма. Проста праз вайшноры крыху сябе прадвінулі, і я асабіста даведаўся, тыпу, вось адтуль праект. Тады выходзіла Ально Зера ў агуцы, і агучвалі яны тады разам з гаварунамі. Такі праект па агучванню гаварун, бай, яны агучвалі, напрыклад, Ведзьмара па-беларуску. Прычым рабілі гэта... дарэчы, глядзеў. Так, дарэчы, яны рабілі гэта афіцыйна, то бок я не цалкам паглыбляўся, што гэта была за схема, але калі ты заданаціў і гаваруну, і ў цябе ёсць падпіска на Netflix, ты глядзіш Ведзьмара па-беларуску на Netflix. Ого, нічого собі. Неяк так яны рабілі, гэта быў 2009... Ну, карацей, тады, калі Ведзьмар выходзіў. Была вельмі крутая якасная агучка, я глядзеў, было класна, яны зрабілі там 3-4 серыі, і як бы ўсё памёрла. Як табе Ведзьмар? У нас тут заўсёды спрэчкі. Шчыра кажучы, Ведзьмар мне норм. Просто я чалавек, які не шмат чакаў першапачаткова. Скажем так. Вось, мне адразу не было ніякіх чаканняў, я пабачыў, што там Генры Кавіл у галоўнай ролі. Я ўжо там чытаў тады гэты все прыколы пра тое, што стандартная ежа Ведзьмара, там грудка і рыс. Вось. І баначка пратэіну. Так, баначка пратэіну. Я ўжо на той момант прачытаў усе кніжкі, і як бы мне, было цікава паглядзець, што з гэтага выйдзе. Выйшла насамрэч першы сезон плюс-мінус норм. Вось мне больш цікавіць другі сезон, таму што выпусціць вось цалкам сезон філераў, гэта моцна. Даже для Netflix гэта моцна. Я вось так скажу, я не памятаю другі сезон. Вось. Вось, тыпу, я яго глядзеў, але я яго амаль не памятаю. Вось як бы
такое мое. Я памятаю, што Ламберта забілі. Адзінае, што я памятаю з таго сезону, гэта тое, што Весемір праткнуў Цырі. Так, там было такое. Ну, вось такая яна яму ўнучка. Такое, ведаеш, незвычайнае пытанне, бо агучка гэта даволі хайповая тэма у апошнія там 2 гады, таму што там акторы агучкі прыходзяць на лейт-найт-шоу, акторы агучкі збіраюць да халеры, там, калі мы кажам пра ангельскамоўных актораў агучкі, яны збіраюць там да халеры падпісчыкаў у тыктокі, у інстаграме і так далей. Адкуль з'явілася вось гэтая ідэя агучваць не на расійскую мову, а на беларускую? Чаму вось асабліва беларуская мова? А у 2019 годзе, калі я не магу сказаць, што там нацыянальнага адраджэння не адбылося, але вось я у 2019 годзе цалкам расійскамоўны чалавек. Я просто родам з Магілёву, і каб было зразумела, я першага беларускамоўнага чалавека убачыў у 15 год. Ось, гэта для мяне было нешта незвычайнае. А толькі калі потым рэлацыраваўся ў Менск і працаваў на працы, са мной працавалі беларускамоўныя хлопцы, і я даведаўся, што ўсё ж такі існуе людзі, якія размаўляюць так. А толькі потым у 2020 годзе я прыйшоў да думкі, што трэба размаўляць па-беларуску. Як это было ў цябе? Не, у мяне такога не было. Я заўсёды ведаў, што ёсць беларуская мова. Я заўсёды ведаў, што яна частка нашай краіны, так. Вось, у мяне сестра была беларускамоўнай. Ну, в сэнсе, у мяне сестра стала беларускамоўнай дзесьці ў 10 класе, якая мяне на 5 год старэйшая. Вось, я з маці размаўляў па-беларуску ўжо дзесьці з першага курсу універсітэта, плюс-мінус. Таму, ну, мне такога пытання не было. Плюс да ўсяго, я як бы школьнікам вельмі цікавіўся усялякімі там, ну, не сказаць нават палітыкай, так, але просто вось усім дзвіжам, асабліва тым, што адбывалася ва ўкраіне. І ў 2014 годзе я быў ва Львове на фестывалі «Захід». Я там тоже быў у 2014 годзе. І вось менавіта гэты фестываль мяне вельмі ўразіў. Мы шмат размаўлялі з украінцамі, проста пра іх стан, як там што адбываецца. І я вось упітаў, напэўна, у сабе вось гэты дух, напэўна, нацыянальнага адраджэння, што нацыянальнай асаблівасці. Я проста ведаў, што вось нацыя гэта тыпу тэрыторыя, культура, мова. Вось усё, мова гэта складнік. І гэта важна, гэта павінна быць. Вось. Ну і просто я весь час глядзеў анімэ, як бы замест вучобы, так. Я ведаў, што ёсць украінскія каманды, якія, прычым не адна, так, якія робяць анімэ, агучваюць анімэ па-украінску. У мяне была заўсёды думка, тыпу, а чаму беларусы не робяць? Усё. У мяне была дзесьці ў нататках, трэба заняцца анімэ на беларускай мове. Потым я узгадаў, што ёсць анібел, і як бы ўжо калі ўнівер скончыў, калі ў мяне ўжо з'явіўся плюс-мінус час, я ўжо паспрабаваў да хлопцаў далучыцца, да дзяўчат. А ты на той момант ўжо глядзіш у актыўную анімэ, ці ты пачынаеш агучваць і глядзець анімэ? Як это адбываецца? Не, глядзі. Анімэ я глядзеў, тыпу, са школы. Ага. Заўсёды я глядзеў анімэ ўвесь час. Сказаць, што такой люты анімешнік з сапраўднымі анімешнікамі я якраз і пазнаёміўся бліжэй пасля універсітэта. Так. Што вы кажаце? Я звычайны тыпу анімэ-глядач. Вось. Прычым сялякае гаўно я глядзеў, там Наруты, Блічы. Згодзін, такое лайно. Вось. Ну, я да таго, што звычайныя там тайтлы, дзесьці гэта былі ісікаі нейкія, так, нейкая такая фігня. І ўжо пасля універсітэта, калі я далучыўся ўжо да Анібела, потым я ўжо пазнаёміўся яшчэ з іншымі людзьмі, асабліва на той момант я ўжо тусіў з хлопцамі з кавер-бэнда анімешнага Касякура. У нас і такое было. Ну, гэта не беларускамоўны гурт, так? Яны проста менавіта каверы з анімэ песен сялякіх опенingаў там робяць. І яны мяне цягнулі на свае анімэ-фестывалі, вось я ўжо толькі пасля універсітэта ці на апошніх курсах пабываў на гэтых анімэ-фестывалях, уже пабачыў сапраўдных такіх трушных анімешных. У мяне праз гэта таксама адбылося знаёмства, я пазнаёміўся з анімэ. Ка мне прыйшлі, нет, анімэ я таксама глядзеў прыблізна са школы, мне там падабаліся розныя тайтлы типа «Школу убийц». Ну вось калі памятаеш, был момант, калі на MTV показывалі анімэ. Слухай, струк ведае, я у тебя, мабыць, MTV просто не было. У мяне Jetix быў, у мяне быў Куй ТВ. Па MTV адразу вось я прыхадзіў са школы, і недзе там 14 гадзін яны паказвалі некалькі серый розных анімэ. Я тогда ведаўся пра Elfen Light, школу убийц, што яшчэ тады глядзеў. Я просто ўсё не згадаю. Вось Elfen Light была самая яскравая, якую я глядзеў. Я быў такім анімэ-аматарам заўсёды. Мне было цікава, я
там чую нейкі громкі тайтл, і я яго збіраюсь глядзець. Там сага о Вінландзе, напрыклад. Вось. Ка мне на працу прыйшлі два хлопца, якія займаліся, як гэта называецца, калі пераапранаюцца у персонажа ў аніме? Косплей. Яны займаліся косплеем, і яны шылі гэтыя касцюмы для аніме-фестывалі, ганялі па Еўропе, і у іх там вялікая суполка была. І гэтыя хлопцы мяне ў 2017 годзе, курва, падсадзілі на мангу. І вось я пасля гэтага ніяк не магу спыніцца, потому что для мяне вось з 2017 года я, мабыць, паглядзеў 2 ці 3 тайтла, але пры гэтым прачытаў, мне здаецца, усё, што можна. Мне з мангай адносіны не вельмі. Я за ўсё жыццё, напэўна, цалкам прачытаў 2 мангі, ну і яшчэ астатнія там пару манг закінуў. Справа ў чым? Самая моя першая манга — гэта Берсерк. Моя, дарэчы, таксама. І як бы пасля Берсерка мне асабліва нешта не вельмі хочацца там чытаць яшчэ штосьці. Ну, я прачытаў яшчэ «Абяцаны Неверланд» пасля прагляда першага сезона. А я так і не глядзеў. Я таксама. Я ось паглядзеў першы сезон і такі, я хочу даведацца, што там будзе далей. Так. Манга класная. Так. Другі сезон не вельмі. Згодзін. Як заўсёды бывае. Ну і такім жа чынам яшчэ «Токійскія мсціўцы» пачаў чытаць, але нешта закінуў, не дачытаў. Ёсць вельмі дзіўны жарт на гэты конт. Анімешнік папаў у кому на 20 гадоў. Ён прачынаецца, да яго прыходзіць сябра анімешнік, і ён яго пытае: ну што здарылася ў міры? Ён такі: 3 новых выпускі Берсерка выйшла. Так, жиза. Самы прикол, што Кентара Міура ўжо ўсё памёр, так, але выпускі ж выходзілі яшчэ пасля. Так там же якая тэма? Ён свайму сябру расказаў, чым скончыцца сюжэт, і яго сябра зараз разам з яго мастаком яны дамаўлёўваюць сюжэт, яны там закрылі одну арку, якую распачаў Міура, і зараз яны будуць сканчаць усю мангу, таму што ён распавёў, як яна павінна скончыцца. Ну вось у мяне было ўяўленне, што тыпу нарэшце ўжо як бы даруй Кентара Міуру, але ты памёр, ну хоць хтосьці будзе за цябе працу рабіць своечасова. Так. Вось, ну дажыву я да моманту, калі манга Берсерка будзе выходзіць хаця б раз на месяц, не знаю. Не раз на тыдзень, як все звычайна, но хаця б раз на месяц, не раз на год. Вось там выйшла стабільна 3 тома, здаецца, ці колькі, і ўсё, больш не выходзіць. Крыху мяне расчаравала. Гэта як у Роберта Джордана з «Колай часу». Яна там выйшла, не памятаю, там, напрыклад, 11 кніг, ён памёр, але заставіў нататкі, чым гэта павінна скончыцца, і потым яго сябр скончыў наконец-таки гэты сюжэт. Так, слушай, так Мартин таксама так же зрабіў. Ну так, Мартин таксама не дажыве. Мабыць, не дажыве, я не трымаў свечку. Слухайце, я гэтую кнігу, якую 6-ю, здаецца, так, 6-й том, я чакаю са школы. Типу гадоў 8, 9, не знаю. Мне здаецца, я на першым ці на другім курсе універсітэта прачытаў «Песні льда і пламені», і пасля гэтага просто я зразумеў, што яна не выйдзе ніколі. Я такі: добра, заб'ю, просто заб'ю. Даже калі выйдзе, чытаць не буду. Ну, хутчэй за ўсё так, таму што ўжо і серыял як бы скончыўся. Як табе канцоўка Game of Thrones? Ну, крыху, як бы сказаць, крыху змазаная. В тым сэнсе, што неяк все так ішлі, так. Усё за адзін момант зарабілі. Так, все за адзін момант. Як у гэтым сам. Вось, дарэчы, пра «Абяцаны Неверланд» размаўлялі. Там все тое ж самае. Першы сезон такі класны, падрабязны. Другі сезон адбылося таму, што адбылося. Да, што адбылося, і тыпу, я не памятаю, 2 там ці одна арка ці 2 аркі просто як слайд-шоу, 2 хвіліны карцінкамі у апошняй серыі. Так. Типу, замест таго, каб нармальна развернуць сюжэт на цэлы сезон, яны зрабілі слайд-шоу на 2 хвіліны пад музыку. Гэта цікава, таму што я не глядзеў яго. Першы сезон, паглядзі, вельмі цудоўны. Ну так, а другі лайняны. Галоўнае вось перачакаць гэтыя 20 хвілін, таму што адразу табе здаецца, што гэта, ну, нейкае лайно. Ну не, разумею, я яго чытаў. Ну вось. І сканчаецца першая серыя, такі вау. Мне было крыўдна вельмі за другі сезон, таму што мы яго агучвалі вельмі тыпу хутка і вельмі крута выходзіла. То бок серыя з'яўлялася на японскай дзесьці ў чацвер, там у сераду, ў чацвер, і ўжо ў суботу стабільна была агучка. Вось. І як бы клас, все рабілі
класна атрымлівалася, мне падабалася, як у нас атрымалася агучка, мне падабалася хутка, з якой мы гэта ўсё рабілі, але сам сезон гаўно. Ну ты думаеш, ну ё-маё, ну чаму так вось не згадаў, як бы, ну ё-маё. Так, вяртаючыся да агучкі, ты вырашыў пайсці да Анібелу і пачаць агучваць, ці якія патрабаванні да таго, хто прыходзіць да іх, ці даюць яны ТЗ нейкае? Ну глядзі, на той момант, калі я прыходзіў, гэта быў 2019 год, патрабавання, ну я не ведаў, якія там патрабаванні. Піва п'еш? Там была анкета, тыпу анкеце прыклад працы. Так, калі ёсць. Я такі думаю, ну трэба зрабіць нейкі прыклад працы, у мяне няма, але трэба зрабіць. Я там сеў, агучыў першую серыю «Шытка смерці» ў Моно у 2019 годзе. Зараз я там пераглядаю, вядомае, на гаўно поўнае. Але я скінуў, там адмін паглядзеў, сказаў, ну, нармальна. Што за мікрафон? Я такі, АКГ P120. О, круты мікрафон. Яшчэ USB-шны, я яго памятаю, у мяне такі быў. Не, у мяне адразу быў, тыпу, XLR-овскі. Табе павезло. У мяне была аўдыакартка, таму што я як бы вырашыў не набываць комбік для гітары, а набыў аўдыакартку. Добрая мэта. І ўсё, і потым такі ўжо, ну, мікрафон ёсць, аўдыакартка ёсць, і ўсё, можна пачынаць. Дакладней не, я адмыслова набыў мікрафон, каб прыйсці ў Анібел. А зараз неяк патрабаванні змянілись? На сённяшні дзень проста хапае хлопчыкаў дабераў, якія хочуць далучыцца да Анібела. А што з дзяўчынкамі? З дзяўчатамі не так. То бок іх менш. Як бы у нас не так шмат часу, каб з нуля людзей вучыць. Кожны раз, калі чалавек прыходзіць новенькі, у яго заўсёды шмат памылак, і трэба закрапляць за ім нейкага іншага дабера, які будзе праглядаць кожную серыю, якую ён нагучвае, і выпраўляць яго ўвесь час. І як бы адна справа выпраўляць чалавека, які ўжо там досвед ёсць, так, які ўмее ўжо менавіта агучваць, які ведае, на якой адлегласці мікрафон трымаць, у якога шакалу няма ў серыю, які можа там роўна там без кампрэсару агучваю, у яго роўная дорожка, напрыклад, атрымліваецца. І іншая сітуацыя, калі ў чалавека там па 40 памылак на серыю. Ну так, гэта жах. Таму на сённяшні дзень мы ўжо самі запрашаем людзей. Вось, напрыклад, у нас зараз агучваецца Vox Machina. Я ў Твіттары бачыў маленькі кавалак, вельмі цудоўна. Ну, или вось Аватар выходзіў, так? Выходзіць яшчэ на Анібеле. Мы там ужо запрашалі просто з іншых праектаў людзей адразу. Бо взялі, Вожыку напісалі, тыпу, давай пагучваем. Взялі там Жужалю, напісалі, давай пагучваем. Ну і так знаём, хто ўжо адкуль з іншых розных праектаў агучвае, вось так іх запрашаем. А субтытрамі агучкай займаюцца адны і тыя ж людзі, ці у вас? Не, як я разумею, там просто перакладчык ёсць, які піша тэкст. Я магу памыляцца. Ну, глядзіце, як это ввогуле, давайте тады распавяду, як пра працэс стварэння серыі. Давай, і колькі там людзей у гэтым задзейнічана. Калі мы бяром такі цалкам серыю, якая агучана, так, то там у агуцы, акрамя даберу, удзельнічае яшчэ 4 чалавекі. Акрамя даберу. Атрымліваецца адзін перакладчык. Гэта чувак, які бярэ там субцітры з той мовай, з якой ён будзе перакладаць. Вось. Гэта рэдактар, які потым гэтыя субцітры правярае на стылістычныя памылкі, на арфаграфічныя памылкі, то бок як рэдактар, як карэктар. Вось, ён жа можа яшчэ рэдактар часам надпісы дарабіць нейкія. Гэта рэлізер, бок чалавек, якому скідваюць гэтыя субцітры, ён відэа рэндарыць субцітры, і потым тыпу закідавае праз Release Tools на сайт і ўжо там у паблікі ў соцсеткі. Вось, 3 чалавекі. Гэта у нас ёсць толькі сам. Потым у нас далучаецца дап-аддзел, калі мы агучваем у некалькі галасоў, агучваем серыю. Ёсць, умоўна кажучы, даб-лід. Гэта чалавек, які размяркоўвае ролі, які правярае ўсіх, ну, і часам зводзіць гук, а часам іншы нехта зводзіць гук. Гэта непасрэдна там акторы агучкі. Вось. І потым, калі яны ўсё агучылі, калі яны ўсё звялі, звадзіць можа і дабер, звадзіць можа і гукач, гэта ўжо як бы не важна. Яны скідваюць гэта ўжо іншаму рэлізеру, тому што так у нас склалася, што той чалавек, які рэлізіць субцітры, ён не рэлізіць агучку прынцыпова. Так, таму як бы мы скідваем уже іншаму чуваку, і ён уже рэлізіць агучку на Анібел. Не, слухай, вы пабудавалі даволі складаны працэс усяго гэтага. З аднаго боку ён складаны, з іншага боку ён тыпу вельмі атлажаны. Не, гэта 100%. І ён працуе супер класна, і вось што мне ў Анібеле менавіта падабаецца, тое, што
у валанцёрскім праекце, дзе людзі рэальна грошы не атрымліваюць, там вось адзінае выключэнне гэта там данаты, якія там скідваюць вельмі рэдка, дарэчы. І працэсы пабудаваны просто супер, там свае вікі, свае праграмы, там свой рэліз тулс, чаго толькі няма. Таму праца наладжана, шмат людзей працуюць, і атрымліваецца так, што Анібел і праз гэтыя працэсы і пераўтварыўся ў тую машыну контента, дзе на сённяшні дзень у сабах выходзіць там па 3-4 серыі на дзень. А вы ж агучваеце не толькі анімэ, у вас же і серыялы, і фільмы і так далей. Яны чалавека-сцірку агучылі. А ці ёсць увогуле разніца пры агучкі, там, напрыклад, анімэ, фільмы і серыялы? Так, вядома. Разніца насамрэч ёсць. У прынцыпе, да падыходу агучвання менавіта. Таму што любы мульцік, любое анімэ, там заўсёды ёсць пэўныя персанажы, якія, скажем так, у мультыках, у анімацыі, так, любой, будь то анімэ, будь то, там, напрыклад, Рик і Морці, можна агучваць ненатуральна. Там можна больш змяняць галасы, там можна больш неяк крыўляцца, вось нешта такое. Можна выкарыстоўваць нейкія ненатуральныя інтанацыі. І гэта будзе гучаць окей. Але калі ты такі паттерн будзеш пераводзіць, напрыклад, на агучку серыялаў, яно будзе гучаць як мінімум крынжова. То бок, для параўнання, вось у нас ёсць Рик і Морці, у нас там ёсць, напрыклад, Морці. Гэта 14-гадовы хлопчык, які ў агучцы, што ў арыгінальнай, што ў нашай беларускай, так, гучыць тыпу: Рик, мне даруй, калі ласка, вось такі у мне голас, так, я падлетак, мне 14 гадоў. Але калі ты вось такім чынам будзеш агучваць рэальнага падлетка, будзе гучаць як гаўно. Так, гэта будзе гучаць дзіўна, і таму ёсць як бы пэўнай складанасці ў людзей, якія раней агучвалі толькі мультыкі, толькі анімэ, калі яны пераходзяць на фільмы, у іх ужо паламана крыху ўспрыняцця таго, як трэба, і часам не вельмі добра выходзіць. Таму трэба, як бы такую працу над памылкамі вялікую рабіць. Колькі у вас максімум ідзе? Вось я ведаю, што ёсць такая практыка, калі адзін чалавек агучвае некалькі персанажаў. Да, у мяне таксама ёсць пытанне на гэты конт, закідвае я потым сваё, таму што я вось у мяне ёсць тое, што я ўвогуле не разумею. Так вось, колькі у вас, ці шмат у вас людзей, якія могуць агучваць сваім голасам некалькі персанажаў у адным праекту? У нас не існуе ні аднаго праекта, дзе ўсе агучвалі толькі аднаго персанажа. То бок, ёсць праекты, дзе мы пазвалі аднаго чалавека на аднаго канкрэтнага персанажа, але нейкі іншы ўсё адно будзе агучваць аднаго ці двух. І гэта нармальна, і гэта, ў прынцыпе, у любой закадравай агучцы на любой мове так. Адзін чалавек, адзін персанаж, такое магчыма толькі ў дубляжы. І то не заўсёды, дарэчы. Вось, таму, вядома, хтосьці агучвае некалькіх персанажаў, таму што іх вельмі шмат. У нас проста столькі людзей няма. Я так разумею, што гэта толькі што датычыцца анімэ. У фільмах такога няма. Не, успомні клініку. Клініка ўся агучана двума клініка... Не. Калі мы кажам пра Анібел, то, колькі вас у нас Мандалорас агучвае 3 чалавекі. Мандалорцы. Тыпу два хлопчыка і... Слухай, а як увогуле падайсці к гэтаму, таму што тэхнічна, як змяніць голас, калі агучваеш адразу некалькі персанажаў? Таму што гэта даволі складаная тэма. Вось я, напрыклад, я працую з голасам, я веду падкасту і ўсё такое, але для мяне, я магу проста стаць зачытаць плюс-мінус тэкст, каб не было такого, што было чутно, што я чытаю. Гэта мой максімум. А вось, напрыклад, як мне прачытаць там розныя кавалкі тэксты рознымі галасамі, гэта для мяне вось цалкам немагчыма. Вось возьмем прыклад Рик і Морці. Ты ж у Рик і Морці агучыў, як я разумею, усіх, хто там ёсць. Так, я адзін там агучую. Як ты просто попадаеш у персанажа? Як вось вельмі, я паглядзеў 2 сезона, вельмі выдатная агучка. Як ты просто як так атрымалася, што ты агучыў усіх персанажаў, як ты ва ўсіх іх папаў? Давай падумаем, як мы, у прынцыпе, размаўляем, як мы там, напрыклад, спяваем. Так, вось, калі мы спяваем, мы можам спяваць высока, мы можам спяваць нізка. І вось табе ўжо, як мінімум, 2 розных персанажа. Адзін кажа нізкім голасам, іншы кажа высокім. Вось, ты змяняеш тон. Ёсць яшчэ, калі ты агучваеш, ты ўвесь час шукаеш проста свой голас, як яго змяніць, каб ён вось гучаў тыпу лепш. Так, і ты можаш яго, напрыклад, рабіць больш цвёрдым, менш цвёрдым, там,
Напрыклад, лайт у мяне у шыткі смерці так гучыць даволі ледзь не на апоры, так ён спрабуеш максімальна не заціскаць гартань, і у яго атрымліваецца голас вось зусім іншы, вось такі без вось гэтага. Так, і ну ты, карацей, гуляешся з танамі і падрубаеш проста гартань часам, вось і ўсё. Ну і слухаеш сабе, і ўсё, і такім чынам як бы месцамі парадзіруеш голас. Месцамі просто шукаеш вось як табе комфортна было б яго вывучваць. А ці няма ў цябе такого, што пасля агучкі персонажа ты продолжаешь яго голосам размаўляць ужо ў жыцці? Не. Ты адразу переключаешься. Не чапляеш характар не по Станіслаўскаму. Не, я так да справа не по Станіслаўскаму, справа ў тым, што гэта рэальна цяжка знайсці пазіцыю, яе просто утрымліваць. І ты вось калі агучваеш, ну мне, напрыклад, складана ўвесь час утрымліваць. І потым, калі ты скончыў, ты як бы просто расслабляешся, і ўсё, ты ўжо нічога не трымаеш, нічога не напружваешся, размаўляеш сваім звычайным голасам, і ўсё. Навошта мне размаўляць як Морці ў рэальным... Ну, слухай, гэта было б вельмі... Збірайся, Морці, у нас тут прыгоды. Так, на мітынг, карацей, з кліентам там прыходзіш, і ён такі, ну што, калі там дапрацоўкі, так, даруйте, я не знаю. Цікавенька. А не сакрэт, дзе ты працуеш увогуле, у якой галіне? Ну, я звольніўся, і таму як бы я зараз нідзе не працую. Працаваў я у айцішцы недоўга там продукт-менеджерам, вось там крыху менш за год. Дагэтуль я працаваў у Беларусі у энергетыцы ўвогуле. Ну, як і ўсіх нас панасіла. Так, то бок я займаўся распрацоўкамі прылад рэлейнай засцярогі, тэставаннем, распрацоўкамі. І потым як бы ў 2020 годзе мне такія кажуць, слухай, нешта ты шмат чаго нарабіў у сваім жыцці. Трэба нам развітацца. Так, прыйшлося тэрмінова развітацца. Потым я просто вельмі доўга сядзеў без працы, ну як бы так. Выпадкова трапіў, куды трапіў. Не, гэта заўсёды цікава, таму што нас усіх міграцыя прымусіла к таму, каб змяніць працу, і ўвогуле я там таксама сышоў з айцішкі ў жніўні таго года, і не гледзячы на тое, што даволі шмат у ёй напрацаваў. Так, хачу вернуцца крыху да агучкі, таму што глядзі, у беларускай мовы ёсць свае асаблівасці заўсёды, таму што у кожнай мовы ёсць свае асаблівасці. Па-першае, ці был у цябе вопыт, калі ты агучваў не на беларускую мову, і там, напрыклад, ну ты ж не ўсё жыццё быў беларускамоўным, як я разумею. То бок не было ли у тебя вось гэтага перахода, дзе з-за асаблівасці, ну вось, напрыклад, самая такая вялікая асаблівасць, за якую кранаюсь я, і якая ў мяне не атрымліваецца, дабаўляць там, напрыклад, дамаўляешся. Вось у мяне вось такія тэмы. Як много часу уходзе, каб вось пачаць размаўляць па-беларуску больш-менш чыста? Слухай, ну увогуле чыста размаўляць па-беларуску, ну як шмат людзей ты ведаеш, якія чыста размаўляць па-беларуску? Я ніколі не чуў, як яна размаўляецца. Давайте шчыра. Вы не размаўлялі? Ніколі, толькі Твіттер. Не існуе чагосьці ідэальнага, так? Все мы імкнемся да чысціні, ну, не ўсе, ну, ў сэнсе, мы можам імкнуцца, так, да чысціні мовы, мы можам імкнуцца да нейкага ідэалу, але заўсёды мы будзем размаўляць памылкамі, заўсёды мы будзем дзесьці і гэта як бы окей. Я заўсёды адказваю, што я з Палесся. І ўсё. Ну, Магілёў гэта не Палесся. Зато мае бацькі з Палесся. Я впітаў у сабе. Я б не сказаў, што моя мова, яна дасканалая. Тут было пытанне яшчэ, ці быў у мяне досвед агучвання на іншыя мовы. Скажем так, свой шлях у агуцы я пачаў менавіта з беларускай мовы. Але у мяне быў момант, калі мяне там адзін знаёмы запрасіў там свой стартап, дзе трэба было крыху паагучваць на рускай, і калі ён стрэльніць, тады за гэта заплаціць. Ён стрэльнуў. Ведаем мы такое, ведаем. Так, мы там рабілі нейкую гульню адукацыйную, вось, і я там тыпу агучваў. Ну, так, я крыху пагучыў на рускую мову. Цісні на блакітны колер. Ну, тыпу,
паагучваў, у якім годзе, дарэчы, гэта і было ў 19. Вялікай розніцы я не адчуў, таму што там все ж як бы гэта не зусім агучка там серыялаў, так, ці агучка яшчэ чагосьці, гэта вось ты менавіта ствараеш новы контент на рускай мове. Праз тое, што ў мяне ўжо была база да таго, як працаваць з мікрафонам, з голасам, як апрацоўваць голас, то як бы у мяне там нейкіх складанасцей не ўзнікла. Вось глядзі, мы кажам аб тым, што мы не ведаем дакладна беларускую мову, мы не ўмеем на ёй дакладна размаўляць, каб было ўсё чыста. Але ёсць людзі, якія сядзяць на канапах, і яны ведаюць, як трэба правільна ўсё рабіць, і ці шмат хейту у бок Анібелу, менавіта ў бок агучкі на беларускай. Я думаю, што я не сустракаў менавіта хейту ў бок агучкі. Я скажу так, што Анібел абапіраецца на літаратурнае вымаўленне, і дзякуючы Анібелу я, дарэчы, пра ўсе гэтыя штукі даведаўся вось якраз летам 2019 года. Таму я лічу, што праз тое, што ў нас яшчэ заўсёды ёсць чалавек, які серыю выглядае, амаль заўсёды, так? Вельмі часта ёсць чалавек, які серыю выглядае на памылкі, там на літаратурнае вымаўленне. Як бы хейту да нас не павінна быць. Я б сказаў, што ёсць іншыя людзі крыху, так, якія чапляюцца да субцітраў. Але гэта, ведаеце, такія аматары, якія любяць гаўно замяняць лайном, а не наадварот. Альбо выкарыстоўваюць паланізмы замест русізмаў. І альбо увогуле кажуць, вам чаму не Тарашкевіч? Так. Ці там чаму не Лакінкі, там яшчэ чагось. Я не знаю, нешта такая нейкая фігня. Альбо вось я хейт сустрэў, не то, што хейт, як бы просто такі не вельмі дарэчны каментар, на мою думку, на берсерку. Чаму у вас Гац і Грыфіт, а не Гац і Грыфіт? Типа імёны. І ўвогуле трэба літару выбухную Г пазначаць як трэба, як ва ўкраінскай мове, нягледзячы на тое, што ў беларускам алфавіце такой літары няма. Які гэта хейт? Гэта хейт не канструктыўны, і ён як бы не слушны зусім. Вось. Да таго на сайце у нас ёсць пад кожным тайтлам такая кнопачка «Паведаміць пра памылку». Туды часам людзі пішуць пра нейкія памылкі. І гэта часам яны бываюць, дарэчы, слушныя заўвагі, і я лічу, што гэта нармальна. Усе памыляюцца. Не існуе, мне здаецца, у Беларусі беларускамоўнага нейкага праекта любога ўзроўню, там, я не знаю, будь то нейкі дзяржаўны беларускамоўны канал, так, ці газета, часопіс, будь то незалежны. Паўсюль ва ўсіх ёсць там ці ў іншым месцы памылкі. Прычым і на рускай мове, і на беларускай. То бок гэта ў прынцыпе як бы не, скажем так, ідэалу просто не існуе, і гэта трэба прыняць і просто да яго імкнуцца. Ты кажаш, што у вас ёсць чалавек, які адглядае кожную серыю, амаль што кожную серыю? Так, вядома. То есть калі я ж распавядаў, у нас ёсць дабліт. Вось мы у 5 ці ў 2 ці ў 3 там сабраліся, вырашылі, хто будзе там дабліт, альбо папросім іншага чалавека, так, каб ён праглядзеў, прарэдагаваў серыю менавіта агучку. Все агучылі, адзін чувак садзіцца, серыю праглядае, і вось заўважу такія-то памылкі тут. Трэба выправіць. Пакуль не выправім, серыю не выкладзем. Я чамусьці лічыў, што гэта ведаеш, як у заводным апельсіне. Сядзіць чалавек, разліваў вочы, і ён так... Это адзін на ўсе серыі, так. Не, вядома, кожны раз гэта розны чалавек, на кожным тайтле гэта розны чалавек, але пажадана, каб такі чалавек быў. Нам бы яшчэ чалавека, які б нашы праглядаў падкасты на памылкі, каб самім навучацца. Мы, дарэчы, ведаеш, што сёння 15 красавіка мы роўна год таму выпусцілі першы гікаўскі. Самы першы выпуск. Нам сёння роўна год. Добра, што ўсе паглядзяць гэты выпуск праз тыдзень. То так. Так, слухай, з агучкай ясна. Давай цяпер крыху да таго, што табе падабаецца. Назаві любімы тайтл і чаму ён нелюбімы. Мне ёсць адзін тайтл, які мне вельмі падабаецца. І які я так ці іначай увесь час куды-небудзь сую. Гэта берсерк. Вось. Менавіта, калі мы кажам пра аніме, гэта берсерк 97-го году, іншыя я просто не прымаю. А іншыя не глядзеў, існуе іншае? Ой, там такое лайно. Так, я просто... Яны для мяне не існуюць, але берсерк 97-го года для мяне гэта вельмі такі круты тайтл, таму што я яго паглядзеў у час, калі шукаў сябе, умоўна кажучы, так, чым я хачу займацца, чым там... з чаго я хачу ад жыцця. Галоўны герой Гац, ён у гэтым плане мне вельмі імпануе. То бок гэта чалавек, у якога мэта
знайсці мэту альбо знайсці мару. Вось вся гэта гісторыя пра сяброўства, пра мэты ў жыцці, такія пра сэнс жыцця, так такі ўсе экзістэнцыяльныя пытанні, яны мне вельмі прывабліваюць. Увогуле серыал, анімешка выйшла вельмі крутая з гэтага пункту гледжання. Вось, што есть мара і на што ты гатовы дзеля сваёй мары? Глыбока. Таму Берсерк. І іншыя такіх глыбокіх тайтлаў я складана назваць. Яны, вядома, ёсць, просто яны не настолькі трапілі ў мне вось так вот у сэрца трапіў Full Metal Alchemist, таму што я ў якісьці момант я не ведаю, мне ён так моцна, я яго глядзеў, калі мне было 15 год. Ну слухай, я 15 год і ён мне вельмі спадабаўся, таму што там вось гэтая тэма. У мяне ж гэта не для такого, для тых, хто мяне ведае, гэта не сакрэт, у мяне памёр брат. Калі я пабачыў вось гэтую, там же сэнс у тым, што ёсць вось гэтыя брацкія адносіны, не ведаю, ці можна іх там стасункамі нельга іх назваць, здаецца. Але для мяне, як для 15-гадовага хлопчука, які перажывае вельмі моцную траўму, глядзець на тое, як брат ратуе брата і просто ахвяруе сваім жыццём для таго, каб просто вярнуць яму цела, гэта вельмі моцна. Прабачце за спойлеры. Я не ведаю. Які спойлер? Гэта першая серыя, ну тыпу... Ну так. Для мяне, мне здаецца, застанецца назаўсёды першым анімэ, гэта Хелсінг. Хелсінг таксама вельмі добра. Ён мне як запаў, і ўсё. Хелсінг, эльфійская песня. І нешта яшчэ было, але я не памятаю. Дора-Хідора таксама. Дора-Хідора. Ну, Дора-Хідора даволі новае аніме. Ну, Дора-Хідора даволі новае, і яго трэба неяк праз моц глядзець, бо яго вельмі цяжка глядзець тым, хто глядзіць звычайнае аніме, бо там такая рысоўка, ведаеш, што... Тое ж самае з мангай, 1:1. Там Дора-Хідора трэба прывыкнуць, і калі ты да яго прывыкаеш, просто прыстасоўваешся. Мы ж кажам пра адзін Дора-Хідора? Канешне. Ну, там, дзе галоўны герой Краузер, гэтая яшчарка. Так, бо ёсць Дороро, ці... Дороро гэта інша. Так, вось ты сказаў пра Дороро, ты сказаў Дора-Хідора, я подумаў пра Дороро, потым зразумеў, што гутарка пра... Недарэчы, Дороро больш падабаецца, чым Дора-Хідора. Наадварот. Блін, я ж забыл... Глядзі, Дора-Хідора, гэта галава яшчарка. Карацей, Дороро мне падабаецца больш, чым Дора-Хідора. То бок, гісторыя пра... Хлопчыка. Чувака, у якога няма цела, замест рук, ног, там лялечных, гэта ўсе драўляныя канечнасці, мне спадабалася больш, чым гісторыя пра чалавека. Ну і плюс, калі вы дачыталі Дора-Хідора, усё ж такі ў Дора-Хідора фінал такі крыху смазаны, а ў Дороро там такая якасная, добрая кропка пастаўлена, дзе ты ўжо... Мне вось яно спадабалася тым, што Дороро гэта цалкам скончаны твор, які ты проста вось зараз яго можаш паглядзець, пачытаць, і вось цябе добра адразу. І ён не вельмі длінны, гэта ніяк там глядзець Наруто, ці Бліч, ці упасі Божа One Piece. 25 серый ці колькі. Дарэчы, ёсць беларускамоўнымі субтітрамі. Магчыма, агучка. Калі-небудзь. Я з вялікім задавальненнем перагляджу. Я вось Дора-Хідора пераглядзеў з беларускай агучкай і... Слухай, я калі намагаўся яго пераглядзець, там быў баннер аб тым, што абмежавана па правам. А у мяне ўсё добра было, я выглядзеў тыдзень таму. Я толькі што запусціў, яна ў мяне ідзе. Слухай, а увогуле на Анібеле бывало такое, што вам страйкі праз аўтарскае права прылеталі, ці не? Так, вядома. Ну, на Анібеле ёсць руская версія, а сайта зробленая яна больш для такой SEO-аптымізацыі. З аўтаматычным перакладчыкам. Я не знаю, там аўтаматычны перакладчык, не аўтаматычны, але як бы, ну ёсць такое, вось. І кожны раз з боку альбо Кінапоіска, альбо там ад Яндекса, карацей, прилетаюць скаргі на старонкі з рускай версіі. Так, і адзін раз у нас нават лёг сайт, таму што хост просто, тыпу, адрубіў яго праз скаргі. Звычайна, калі прилетаюць такі ліст, мы пераствараем старонку і робім яе даступнай толькі ў Беларусі. А з Беларусі скаргі калі-небудзь прилеталі? Там... Ад каго? Не, ну ты што? Ад Хаяо Міядзакі. А Міядзакі на Анібеле няма. Сур'ёзна? Так, там же рабіла Вока. Ну, здаецца, Кінакон гэта быў ўсё ж той же. Вось, таму як бы ўжо ёсць, што нам рабіць. А як вы ўвогуле глядзіце на тое, што тая ж кінакіпа, напрыклад, злівае Рыка і Морці і яго заліваюць Тэлеграм? Скажем так, яны пытаюцца звычайна. Сур'ёзна? У вас такія стасункі?
Адносіны, прабачце. Так, у прынцыпе, мы з адмінам кінакіпы размаўляем. Ён, вось, дарэчы, на маім патрыёне пакуль што толькі ёсць 1917. Пераклад з'явіўся дзякуючы суполцы кінакіп. То бок мне адмін падкінуў на пераклад і сказаў, тыпу, давайце, мабыць, вы агучыце. Вось, тыпу, вось субцітры, там, вось, тыпу, ўсё такое. Таму у нас у Анібела вось нармальныя адносіны з некаторымі праектамі, напрыклад, там Белмуві, кінакіпа, як бы без праблем. Я ж і кажу, мы не зарабляем на гэтым, акрамя донатаў пад тайтлам. Вось, таму любы рэпост, любы перазаліў, ён як бы папулярызуе просто тое, што мы робім. Да таго ж, у нас у кожнай серыі пазначана, што это пераклад Анібел, і тая ж кінакіпа, калі выкладаю на сваім тэлеграме, яна заўсёды спасылачку на Анібел пакідае. Як бы нас гэта задавальняе. Добра. Просто я ведаю, што шмат там, напрыклад, у таго ж расійскага ластфільма гэта вялікая праблема, тое, што іх дубляж зліваюць. І, ну, іх не дубляж, у іх все ж таки агучка, як мне падаецца. У іх за кадр, так. І я ведаю, што яны там, вот, напрыклад, як у них былі справы з кінагоў, яны падавалі на іх нейкія скаргі, каб блакавалі сайт з-за таго, што там ляжыць вось гэты дубляж, таму што яны яго рабілі ў якісьці момант афіцыйна, у іх замаўлялі гэты дубляж. Ну, у нас ёсць гісторыя з HDRS-кай, калі без нашага дазволу і без нашага запыту выкладваюць туды таго ж Рыка і Морці, чалавека бензапілу, і некалькі іншых тайтлаў. В прынцыпе, нам класна, нам прикольна, што яно ўжо на, як бы, што беларуская мова пашыраецца, што контент, які мы ствараем, ён пашыраецца. Але просто было крыху крыўдна, што яны не пазначылі Анібел, яны просто пазначылі беларуская шматголосая. Яшчэ адны дупалазы. Так, хацеў сказаць. Той ж кавярню, напрыклад, яны таксама штосьці выкладывалі з кавярні на HDRS, але яны яе пазначылі. Беларуская кавярня. А у нас просто беларуская шматголосая. Альбо беларуская аднагалосая. Што глядзіш на беларускай мове, акрамя таго аніме, якое агучваеш? Насамрэч не так шмат. Гэта нават не праз тое, што контента мала выходзіць, больш пра тое, што не так шмат было часу, не так шмат чаго ў сусвеце выходзіла. Калі мы пра анімэ ўвогуле кажам, апошнім часам не так шмат. Ну вось гэты год, напрыклад, гэты год увогуле просто гэта некае чыстае поле, таму што нічога годнага не выходзіць. Ну, я памятаю, вось адносна нядаўна выходзіла, вось у мінулым годзе, мне здаецца, зімой, калі там была атака тытанаў, хтосьці яшчэ там пярсцёнкі ўлады, ну так сабе выйшла, але паглядзець можна. Што яшчэ было? Блин, дофіга. Ну гэта ўжо было не на Анібеле, гэта было на Белмуве, Дом Цмока я паглядзеў. Вось. Ну, дарэчы, вось пра гэтую беларускую дзвіжуху шмат чаго стаў глядзець з субтітрамі. Раней ніколі не глядзеў. Зараз сабы ўжо частка, ну, тыпу нармальна, калі сабы можна ў сабах паглядзець. Зараз буду глядзець Доктара Стоуна, вось, з анімешка, і, мабыць, сёння, дарэчы, з першага сезона? 3-й сезон. Слухай, ён уже выйшаў, я просто на другім скончыў. Вось на мінулым тыдні першая серыя выйшла, і сёння на Анібеле павінна быць другая. Цудоўна, трэба будзе паглядзець. Вось там беларусаед разам з Моцікам робіць. Правенька. Вось. Карацей, так, буду глядзець Доктара Стоуна і яшчэ гэты. Клінок, які рассякае дэманаў, там ці серыя на 45 хвілін, ці тыпу а-ля міні-фільм, я не ведаю. Вось выйшаў ўжо на Анібеле выйшаў, я пагляджу. Ты ўсё здаецца. Не разумею хайпа клінка вось такого моцнага. Слухай, ён прыгожы, гэта па-першае. Ён вельмі прыгожа намаляваны, як у анімэ. Але сюжэт, ну і не. Ну першы сезон вельмі добры. Я просто ў свой момант прачытаў мангу, і зараз вось мой сябра таксама чытаю гэтую мангу, і ён у мяне пытае нейкія пытанні, якія ён там, напрыклад, не разумее, ці што будзе далей, а я не памятаю. Мне просто ўвесь сюжэт выцерты з галавы, я вось просто яго прачытаў і ўсё. Але таго ж Full Metal Alchemist я памятаю дакладна. Хаця я яго чытаў і глядзеў там у 15 год. Ну, нешта не атрымліваецца ў мяне з ім. Кожнаму сваё, так, у кожнага свае густы, тут просто іншага нічога не дадаш. Я б не сказаў, што клінок уваходзіць у нейкі мой топ, але гэта прыгожае анімэ. Вось першы сезон мне зайшоў, мне ў прынцыпе спадабалася. Ну, гэта такое шоу, сядзіш, глядзіш. Ну так, гэта просто глыбокіх сэнсаў я там не шукаю. Ажазм для вачэй тваіх. Так. Класны малёк, як у блічы апошнім.
Вось там анімацыя Я для класная. гэтага чытаю мангу Blame, каб атрымаць візуальны аргазм. Ой, слухай, я зараз хочу зноў яго атрымаць і пераглядзець Age Runner. Уже на беларускую. Так, вось мне трэба яго паглядзець, і я яго буду глядзець адразу на беларускую. У мяне ўвогуле зараз мае сервісы, праз якія я нешта гляджу, гэта кавярні адчынілі сайт, я гляджу The Last of Us, таму што я яго не даглядзеў і пачаў нанова на беларускай мове. Я карыстаюся анібелам, але на анібеле я больш гляджу не анімэ, а гляджу тыя тайтлы фільмаў і серыялаў, якія ўжо выходзілі. Мне просто прыемна, што они выходзяць у добрай агучцы, і там, напрыклад, я недавно паглядзеў Ведзьмара 50 год паэзіі, і вось вельмі я яго глядзеў раней на польскай мове, а цяпер пераглядзеў на беларускай мове, і мне вось вельмі спадабалася. Перакладчыку просто лайк, таму што вельмі блізка да таго, што было ў арыгінале. То бок там вельмі ўсяго такі шмат рэчаў захавалася прыкольных. Вось. І што яшчэ? Кінакіпа у Тэлеграме, таму што калі мне вось я не ведаю, што мне глядзець, я просто включаю, адчыняю кінакіпу і просто першы рандомны тайтл адтуль включаю, гляджу. Першы рандомны не ўключаю, насамрэч, таму што шмат таго, чаго не цікава. Ну, я просто ведаю, што у мяне гэта ідзе на фоне. Я просто там працую, мне там трэба нешта рабіць. Падкасты яны вельмі быстро сканчаюцца там з тых, што я слухаю, а я слухаю, там мне падабаецца не так шмат падкастаў. Вось. І яны выходзяць раз у тыдзень усе, і там я не чалавек, у которого за шмат падпісак у якім-небудзь сервісе. І я просто включаю, каб яно просто размаўляла нешта там на фоне, і я магу адным вокам пасочваць за сюжэтам. Вось я так перагледжваў «Неверагодны лёс Амелі Пулен». Мне гэты фільм падабаецца там амаль што з 9 маіх год, мы яго першы раз паглядзелі з мамай, і я яго гляджу там раз у некаторы час, і вось мне вельмі спадабалася, што он выйшаў на беларускай мове, і он мне просто размаўляе на фоне, і мне добра. У мяне такі фільм, мне здаецца, гэта «Каралевства поўнага месяца» ад Уэса Андерса. Але яго яшчэ пакуль хто не пераклаў і не агучыў на беларускую мову. Вось, дарэчы, кажучы пра тайтлы, якія хацелось бы пачуць на беларускай мове. Вось у мяне, напрыклад, такіх тайтлаў два. Гэта Twin Peaks і Mulholland Drive. Я ведаю, што Mulholland Drive вельмі пераадзначаны, што гэта насамрэч не фільм, а проста кавалкі серыяла, якога даснялі для таго, чтобы выпусціць, таму што ім не далі бюджэту. Але мне падабаецца. Вось я вельмі чакаю іх на беларускай мове. Егор, вось якія тайтлы ты б хацеў агучыць з улюблёнага? Кароткі. Ну, тыпу, я Twin Peaks, шчыра кажучы, не глядзеў. Вельмі раю. Усё ніяк не магу дайсці. Але колькі там серый? Ой, слухай, ён не такой вялікі. Там першы сезон, мне здаецца, 13-20 серый і столькі ж другі сезон. Зараз же выйшаў. І ўсяго 2 сезоны? Іх 3 сезоны, глядзі. Першыя сезоны былі зняты ў 80-х, а потым у 2018 годзе. Я ведаю, што нядаўна выйшаў новы сезон, але я пра першапачатковых 2 сезоны. Ну, це тэорыя цалкам магчыма. Чаму не? Прыкольна, калі я зараз просто прабіў беларускую агучку Twin Peaks. Агучку наўрад, але як бы перад тым, як каб з'явілася агучка, трэба, каб хтосьці пераклаў. Як бы даберы гэта людзі, якія не вельмі любяць перакладаць, таму што... Таму, Лёша, ну гэта шмат часу займае. Вось табе і праца на бліжэйшыя тыдні. Перакладай Twin Peaks. Так, гэта ўвогуле наш як бы стандартны скрипт, ведаеш, як у прадаўцоў, як бы так, ёсць скрипты, пэўныя там адказаў. Вось таксама у нас вельмі часта быў такі скрипт. Мы яго не ўзгаднялі паміж сабой, просто так натуральна атрымалася, так, што кожны раз, калі хтосьці нешта прапаноўвае, мы яму адказваем, тыпу, вось табе спасылка на форму на далучэнне на Альбела, запаўняй і перакладай. Не, слухай, это правильно. Таму, у прынцыпе, заўсёды мы так кажам, тыпу, спадарства, калі вы хочаце паглядзець нейкі серыял на беларускай мове, я думаю, што хлопцы пакінуць дзе-небудзь спасылачку на далучэнне да Альбела, і вы перайдзеце, запоўніце яе, пазначыце аддзел, да якога хочаце далучыцца, гэта кіно ці анімэ, там яшчэ што-небудзь, і зможаце, ну, калі мы адзін аднаму спадабаемся, так, тады зможаце перакладаць проста што заўгодна. Нават калі мы не спадабаемся адно аднаму, ёсць яшчэ іншыя любыя праекты,
альбо вы можете стварыць свой проект, так, і просто дзе-небудзь там у тэлеграме выкласці в субтитрах свой любимый сериал. А ці шмат людзей так прыходзіла і вось такім спосабам вы такі, ну добра, гэта мы перакладаем, таму што вось нам чалавек адразу весь пераклад прынес. Так, есть такое. Ну, это нормально. Это нормальная гісторыя. Калі чалавек... Ну, шчыра кажучы, я параіў бы ўсё ж, калі у вас ёсць жаданне нешта перакласці, не перакладаць увесь серыал і прыходзіць у Анібел, вось я здзеляль, так? Вось так не трэба. Лепш прыйсці, далучыцца да Анібела, так? Адразу тыпу з тым, што я хачу перакласці вось гэта. Так, калі там, умоўна кажучы, тайтл не забіты, так, калі ён уже над ім праца не ідзе, тады без праблем, калі ласка, пачынай. Просто ў чым так будзе лепш. Ты зробіш одну серыю, так, ці там 2-3 серыі, будзе рэдактар, у любым выпадку, гэта абавязковая тэма ў нас, так, каб быў нейкі рэдактар. Ён паглядзіць і даст табе нейкі фідбэк. І ты ўжо, абапіраючыся на гэты фідбэк, будзеш далей перакладаць ужо больш якасна. І ўжо апошняй серыі ты ўжо будзеш як бы такі нормчаў. Плюс да ўсяго у Анібела ёсць свая вікі. Я не знаю, она зараз адкрытая ці закрытая, раней была закрытая, зараз, здаецца, ўжо адкрытая. Ввогуле з парадамі па перакладу, з тым, дзе глядзець, з тым, як падыходзіць да пераклада, якімі праграмамі карыстацца, як іх налажваць і гэтак далей. Вось у тэкставым відзе, у Notion, здаецца, гэта ўсё такое было. Людзі, якія далучаюцца, яны атрымліваюць доступ да ўсяго гэтага, да ўсёй інфармацыі. І гэта вельмі дапамагае. У прынцыпе, каб проста перакладаць тайтл з якой-небудзь мовы на беларускую, ну, Анібел у гэтым вельмі дапамагае. Дапамагае сурсамі, дапамагае нейкімі парадамі, ёсць чацік анібелаўскі, так, дзе можна запытаць, а гэта як лепей правесці, а як гэта лепей, так, дзе сядзяць некаторыя людзі, тым не менш з філалагічнай адукацыяй, так, у тым ліку той жа там Артём, напрыклад, альбо іншыя там у нас настаўніцы часам беларускай мовы былі у праекце. Таму я параю так, калі вы хочаце перакласці нейкі тайтл, вы там можете перакласці одну серыю, прыйсці, сказаць, я здзелю одну серыю, хочу далей яго перакладаць, вось. І то бок Анібел цалкам табе дапамагае з гэтым усім. Гэта не тое, што там сядзіць над табой рэлізер, так, і кажа там вось глядзіць, як ты перакладаеш, так, але ёсць магчымасць, каб ты набіраў, упітваў сабе інфармацыю просто. А потым такі, опа, я хочу з вами працаваць. Ну, скажем так, зноў праца гэта такое слово, звычайна за працу плаціць. Ну, я хочу... Ось, так, супрацоўнічаць, я б сказаў, так. Ну, неяк так. Галоўнае у гэтай ўсёй справе, калі у вас ёсць вось гэтае жаданне, ну, не забіваць. Вось часта бывае так проста, што людзі далучаюцца і, напрыклад, не здольныя там тэрміны вытрымліваць, ці не вельмі доўга там штосьці робіць. Ну, такое бывае, мы з такімі людзьмі звычайна развітваемся, таму што, ну, тыпу, калі ты, напрыклад, забіў нейкі тайтл і не робіш яго там вельмі доўга, тайтл не выходзіць на Анібеле, і іншы чалавек не можа яго таксама ўзяць, таму што ты яго тыпу забіў. І як бы праз іншыя яшчэ некаторыя рэчы, карацей, не вытрымліваеш тэрміны, мы развітваемся. Нічога асабістага, просто вось як бы контент трэба піліць. Ну, то бок я просто як чую, Анібел ператварыўся ў такую звычайную кампанію, у якой ёсць свае працэсы, у якой ёсць свае розныя тэмы. Мне здаецца, што у новай будучыні больш лепшай для нас Анібел можа ператварыцца ў афіцыйную кампанію, якая будзе рабіць дубляж. І я бачу, ведаеш, больш бачу такі беларускі крынч-рол. Вось, нешта больш такога плану. Дубляж, ну, гэта ўвогуле асобная такая тэма. Гэта я называю дубляж просто. Вось я бачу гэта больш як нешта такі беларускі крынч-рол. Нарэчы, мой крынч-рола перыядычна тып зімсабы для перакладу. Увогуле, дарэчы, такая тэма, з якой мовы на беларускую мову лепш перакладаць. Я толькі хацеў спытаць, з якой мовы ёсць хто з японскай перакладае? Не, на жаль, япаністаў у нас няма. Раней быў чувак, які плюс-мінус ведаў японскую, ён дапамагаў з адаптацыяй імёнаў. Але на сённяшні дзень у нас ёсць транслітарацыя імёнаў паводле саўкі, здаецца, так. І гэтая транслітарацыя, яна ўжо аўтаматызавана ў нас. То бок чувак просто напісаў тулзу, дзе ты забіваеш гэтыя іерогліфы, і ён табе на беларускай выдае як правільна. О, слухай, вы не хацеце зрабіць гэта open-source-ным, каб вырашэнне было для ўсіх? А гэта і ёсць open-source. Ёсць такі
Vivi Disconteries, і там ёсць нешта падобнае на Старнік, толькі то, што больш стабільна працуе. І трансліт, гласарый і Vivi-SAP ужо з'явіўся нішто сабе. То бок гэта вось ёсць чалавек такі ў Анібеле, які вось менавіта праграміст і які у вольны час займаецца тым, што піша вось гэты слоўнік. Тое, што ён зрабіў, я ім заўсёды карыстаюся вельмі зручна, таму што гэта такое аб'яднанне аскарніка, англа-беларускага слоўніка і граматычнай базы. Вось. То бок ён юзе што Старнік, што гэты сайт, яны ўсе карыстаюцца апішкай корпуса. Просто што там яшчэ слоўнік руска-беларускі і англійска-беларускі. Плюс і яшчэ там ёсць гласарый. Вось гласарый гэта ўвогуле прикольная тэма. Гэта такая помесь N-корпуса. Ввогуле карысталіся калі-небудзь N-корпусам не як граматычнай базы, а як вось тыпу словы ў кантэксце шукаць. Не, так не карысталіся. Вось гласарый, так, гэта такая штука, якая сёрфіць N-корпус плюс сабы Анібела. То бок можна паглядзець, дзе гэтае слово ўжывалася ў корпусе і ў анібелаўскіх сабах. Цікавенька. Так, таму там, напрыклад, можна забіць і знайсці тыпу ўрыўкі з рыкай морці. Глядзі, давай цяпер пачытаць. Мы разумеем, што зараз жа ў звычайным жыцці шмат чаго пачытаць на беларускай мове няма, акрамя класікі, таму што нічога не лакалізоўваецца. Вось возьмем Telegram. Што чытаеш у Тэлеграме? Што можаш параіць? Акрамя лепшего канала на гікаўскую тэматыку першай гікаўскай. Я просто зачытаю, на што я падпісаны. Так, вось у мяне самы на першым месцы тупарылая карціна. Топ. Беларускія аўдыакнігі. Але я, здаецца, на яго падпісаны толькі таму, што я калісьці удзельнічаў у агутцы кнігі мова 404. Вось, так, ідзем далей. Першы гікаўскі. Цікавы. Так, коміксы па-беларуску. Гэта які комікс-бай робіць? Комікс-бай, так. Конечно. Комікс-бай, Белмуві, Ружовая купіна. О, дарэчы, у іх ёсць вельмі якасны падкаст, ружовы падкаст. І яны чамусьці зараз не выходзяць, але там вельмі крутая якасць. Акрамя гуку, але контент вельмі цікавы. Бачыце, усім хочацца неяк канкурэнтаў падчапіць, але пахваліць пра гэта. Я таксама так раблю, як бы не асуджаю. Мне просто хочется, каб у беларускага контента была якасць. То бок, каб яго было прыемна. Нам просто хочется конкурентаў больше. Так, у нас вось праблема, мы хотим гікаўскі падкаст у канкурэнцыю, каб просто у нас было спаборніцтва з ім, каб становіцца лепей. Але пакуль, мне здаецца, ніхто не жадае, ці што. Нікому не цікава. Так, Цяпляп. Гэта што? Такі ёсць тэлеграм-канал з мемамі. Кінакіпа, вядома, Вожык, Белсквад, Малаток, Лау-мяу, Эсмінец Яксана, Цёмны лёс, Белліт пад піва, Мемова. Ты просто ўсё агрэгіраваў, што трэба. А больш я ні на што не падпісаны з беларускай мовай. Анібел там, вядома, як бы я не называю. Так? Нешта чуў пра Анібел? Анібел, што яшчэ ёсць? Всё, да. Ёсць яшчэ мой канал, тэлеграм-канал, але я яго не карыстаю, мне здаецца, на ўсю моц. Я, шчыра кажучы, не ведаю, што туды посціць, акрамя навінаў. Выйшла серыя агутцы, выйшла серыя на Патрыёне, вось як бы ўсё. Я туды посціў аўдыаверсію, здаецца, аўдыакнігу, якую я чытаў, Ферму. Мне здаецца, вось шмат ютубераў так карыстаюцца сваімі каналамі. Напрыклад, той же самы Рудзі тое ж самае робіць. Вось вам анонс стрыма, вось вам анонс відэа, і ўсё, ён, больше нічога не дадае. У нас чамусьці блогеры, яны не карыстаюцца тэлеграмам як хабам для раздачы трафіка. То бок ты агрэгіруеш не толькі гледачоў на Ютубе ці слухачоў на падкаст-пляцоўках, а яшчэ наверх і агрэгіруеш трафік у сваім тэлеграме. Мы ўчора размаўлялі з сумным Коленькай, і вось гэта была вялікая частка нашай размовы, бо вельмі шмат людзей не ведаюць, як правільна раздаваць трафік. Вось там, напрыклад, ёсць твиттер, у якога там 25 000 подписчикаў, беларускамоўны твиттер, на яго падпісаны там усе беларусы, нехта беларускамоўны, нехта расейскамоўны, а адсотак перахода з твиттера менш, чым там 2%. Ты там, напрыклад, запускаеш сабе праект на Ютубе, дзе ты там, не ведаю, стендап робіш, ці нешта іншае, а у цябе з 25 000 подписчикаў прыходзіць типа 20 000? Не, просто 20
20 праглядаў на YouTube, ну тыпу вельмі дрэнна канвертуецца, і з Тэлеграму канверт моцна болей, чым з Твіттера таго ж самага. Таму у мяне ўвогуле праблема з канверсіяй Твіттера. Я паглядзеў, ну, тыпу апошні пост у мяне быў пра 1917, на арыгінальным пасце там колькі 8000 праглядаў, так, а пераходаў па спасылцы, я ж не кажу там, каб хто-небудзь падпісаўся на Patreon, кажу просто пераход па спасылцы. Тыпу было 10, зараз можа больше будзе, я не ведаю. Ну вось настолькі. Вось зараз пагляджу. Вось 10 000 праглядаў пост, а калі мы паглядзім аналітыку, колькі клікнула па спасылцы, 20 чалавек. Ну я просто Твиттер выкарыстоўваю просто як тэму, просто туды што-небудзь папісаць прыкольна. Ну так, потому что хаб раздачы трафіка з Твиттера просто ніякі, плюс за звар'яцелымі гэтымі тэмамі Ілона Маска все стало вельмі складана, тому что ён вось як увёў две раздзельныя стужкі абмежаваны. Гэта ўсё ператварылася ў лайно. Ты не ведаеш, каму паказваюцца твои твіты. Вось у мяне раней да прыходу Маска у мяне Твиттер был цалкам беларускамоўны. А вось да Маска. Так. Вось, і мне не зразумела, напрыклад, што рабіць з гэтым, таму што мне зараз трапляюцца нейкія расійскамоўныя рэкамендацыі, які мяне ўвогуле не цікавяць. Там некія звар'яцелыя пасты, трапляецца там расійская апазіцыя нейкая, якую я ўвогуле не ведаю, якая там займаецца чымсьці ў якім-небудзь Хабараўску. Я ніколі не быў у Хабараўскі, мне гэта на халеру не цікава. Ну так, жиза насамрэч. Мне просто не падабаецца, як яны апку змяняюць, мабільную праграму. Вось, у тым сэнсе, што я калі... Мне звычайна на гэтай старонке тых, на каго я падпісаны толькі. Вось, following. І я націскаю, тыпу, на падняцца ўверх, і мяне перакідавае на іншы таб з прапанаваным. Таксама. І гэта як бы мяне выбешвае. Да, таксама такое. І там сапраўды ёсць нейкая актывістка з Хабараўска, умоўна кажучы, ці нейкая там дзяўчынка, у якой свае дзівочыя праблемы дзесьці там у Расіі. Так, вось мяне гэта бесіць, таму што мне як бы не вельмі раней у мяне Твиттер просто ператварыўся, ну калі я пачаў асабліва размаўляць па-беларуску, мне цалкам стаў беларускамоўны, мне доўгі час не траплялася нічога на вочы такога, што б мяне бесіла. Зараз у мяне просто была такая тэма, што я садзіўся і там, напрыклад, пакуль смажылась ежа, чытаў Твиттер. Мне было зручна, мне было цікава. Зараз я чытаю Твиттер далей, але я вельмі шмат усяго вымушаны скіпаць, таму што мне не цікава мне гэта. Мне не вельмі цікавы украіна-беларускі срач, таму што я ў ім ніяк не ўдзельнічаю. Але ён заўсёды пападаецца мне на вочы. Твиттер? Трэба пераходзіць у Мастодон? Ну, слухай, у Мастодона ёсць свае мінусы, напрыклад, таму што... Аўдыторыя. Так, таму што ўсё ж таки не ўся аўдыторыя Белтві перайшла ў Мастодон, нас там 1500 чалавек. Я туды нешта пішу час ад часу, але вось нейкага рэтэншна, нейкай зваротнай сувязі з яго вельмі мала. Што, Егор, дзякуй табе вялікі, што ты да нас прыйшоў. Дзякуй вялікі за твою дуже крутую працу. Вельмі каласальную. Да, вельмі буду рады за ёю далей сачыць. Дзякуй, што запрасілі, было вельмі цікава, гатовы прыйсці яшчэ раз, дарэчы, я адкрыта для прапаноў увогуле. Было цікава паўдзельнічаць у падкасце. У першым наратыве. Я намекаю, тыпу, не апошнім, спадзяюся. Ой, так. Подписывайтесь на Patreon, каб паслухаць усё. Так, подписывайтеся на Patreon, тым больш на маім таксама ўсё выходзіць. Ну все, дзякуй вялікі. Дзякуй, што так, завітаў. Трэба нагадаць, што ў нас ёсць выдатны падкаст пляцоўкі, на які можна падпісацца і заставіць нам там у розныя адзнакі, зорачкі, не зорачкі. Неверагодны тэлеграм-канал. Можна паставіць лайк дупалазам на Яндексе, які нам зноў знялі галку пра тое, што мы папулярны падкаст. Мне здаецца, што просто нехта з мадэратараў Яндекса нас слухае і кожны раз Яндекс дупалазы зняць адразу. Вось. Тэлеграм-канал, Patreon таксама Егор, не забывайце глядзець добрае анімэ у добрай гучцы на цудоўным сайце anibel.net. .net, так? Anibel.net. Да пабачэння. Шчасліва.